Але гэты Далас не мог проста так здацца. Гэты Далас прайшоў вельмі шмат для таго, каб проста атрымаць свіп. Гэты Далас зрабіў вельмі шмат і заслугоўваў на гэтую перамогу. І гэта была не проста перамога. Гэты матч зрабіўся трэцім у гісторыі фіналаў NBA па найвялікшай розніцы ў ліку. Мэверыкс поўнасцю выправілі ўсе памылкі папярэдніх гульняў. Паказалі проста выкшталцоную абарону, як камандную, так і 1 на 1. Заўважна папрацавалі над рэалізацыяй кідкоў, а галоўнае, зрабілі цудоўную псіхалагічную працу, напомніўшы сабе і паказаўшы ўсім вакол, што так далёка яны зайшлі не выпадкова. Насамрэч гэтую гульню можна было лічыць скончанай дзесьці ўжо на яе палове. Цалкам Бостон здаўся, выпусціўшы на апошнюю чвэрць толькі глыбока запасных гульцоў. І Далас цалкам аб'ектыўна скончыў гэты матч яскравым разгромам суперніка з лікам 122-84, зрабіўшы лік у гэтай серыі 3-1. Але на той перамозе усе апошнія моцы тэхасцаў цалкам скончыліся. Пятая гульня пачалася даволі сумбурна для абедзвюх каманд. Гульцы Бостону зразумелі, што могуць зрабіцца чэмпіёнамі NBA на дамашняй пляцоўцы толькі пад канец першай чвэрці і скончылі яе рыўком 9-0. Другую ж чвэрць, прагныя да перамогі кельты, скончылі вось гэтым феерычным базарам. 4 seconds to go. Missed free throw, Horford the rebound. Here's Pritchard, he loves these. Puts it up half court to the buzzer. Bang! Pritchard at the buzzer with a three-pointer. He's done it again! He did it at the end of the third quarter of game 2. They put him in for these situations, no hesitation. And Pritchard ends the second quarter in dramatic fashion. Але агулам у галаве кута ізноў-такі была абарона. Селтикс проста задавілі Далас у гэтым аспекце гульні. Яны зрабілі ў 1,5 разы больш падбораў, а падбораў у атацы ў цэлых 2 разы больш. Аформілі 9 перахопаў, ды і ўвогуле вымусілі Мэверыкс зрабіць 13 стратаў мяча. А галоўнае, поўнасцю нівелявалі і так не вельмі моцныя атакуючыя высілкі лідараў Даласу, эфектыўна закрываючы іх і вымушаючы рабіць складаныя кідкі з супрацівам. Што добра бачна па вельмі і вельмі дрэннаму ўзроўню рэалізацыі кідкоў Кайры і Лукі ў гэтым матчы. Дончыч большую частку гульні адхадзіў пешшу. Ці праз траўму, ці праз стомленасць, ці праз сум ад разумення непазбежнага. Ірвінг запомніўся хіба што эфектным нырком на каментатарскі столік. Ды і агулам па гульцам Мэверыкс было бачна, што яны маюць толькі адно жаданне. І гэта не было жаданнем біцца да апошняга. Гэта было жаданнем, каб усё гэта як мага хутчэй скончылася. І гэта скончылася перамогай кельтаў. 106-88 у матчы і 4-1 у серыі. Бостон Селтикс – чэмпіён NBA з сезону 23-24.
І ў гэтым чэмпіёнстве ёсць свае цікавосткі. А менавіта. MVP сёлетняга фіналу NBA быў прызнаны Джейлен Браун. І я з гэтым выбарам цалкам згодны. Бо хоць статыстычныя паказчыкі Джейсона Тэйтума і выглядаюць больш прывабна, але менавіта абарона Брауна, асабліва супраць Лукі, унесла больш важлівы, можа нават вырашальны ўклад у гэтае чэмпіёнства. Трыццаціпяцігадовы галоўны трэнер Бостону Джо Мазула зрабіўся самым маладым трэнерам-чэмпіёнам лігі ажно з 1969 года. Гэтае дасягненне яшчэ больш ашаламляе, улічваючы той факт, што Селтикс увогуле першая каманда NBA, якую Мазула ўзначальвае. Да гэтага ён працаваў толькі ў якасці асістэнта трэнера ці трэнера толькі ў студэнцкім баскетболе і G-лізе. Ну і таксама быў асістэнтам у самім Бостоне. Эл Хорфорд нарэшце заваяваў свой тытул. Ён ішоў да гэтага цэлых 17 сезонаў і правёў найбольшую колькасць матчаў у плэй-оф без атрымання тытула сярод дзейсных гульцоў. Цэлых 186. Да пабіцця абсалютнага рэкорду Карла Мэлоўна яму заставалася ўсяго 8 матчаў. І, я думаю, Эл рады ў 2 разы больш менавіта праз тое, што гэтае дасягненне паштара яму так і не ўдалося пераўзыйці. Сезон NBA 2023-2024 гадоў афіцыйна скончаны. А з ім сканчаецца і першы сезон праекта пра баскетбол па-беларуску. Ці спадабаўся ён вам? Абавязкова пішыце ў каментарах вашыя думкі, заўвагі, ці можа падзякі. Усё гэта можа паўплываць на яго будучыню і нават на само існаванне. А з вамі быў Яўген і праект пра баскетбол па-беларуску. Чакайце наступнага выпуска, падпісвайцеся на нашыя соцсеткі, цікаўцеся NBA і беларускай мовай, і хай будзе баскетбол!